Паважаныя гледачы, У эфіры Дочышкі ТВ. мы вядзем прамы рэпартаж з дочышскай сярэдняй школы. Сёння з вами на сувязі Александр Красяней І Ягор Дядчык. Гісторыя нашай школы пачынаецца яшчэ з 19 стагоддзя. Мы ганарымся тым, што ў 1861 годзе ў нашай школе настаўнічаў беларускі паэт Францішак Бакушевіч. Навучанне вялося на польскай і беларускай мовах. У 1989 годзе школа атрымала статус базавай. А ў верасні 2013 года школа была рэарганізавана з базавай у сярэднюю.
Мадэрнізацыя дазволіла павялічыць колькасць і якасць класных памяшканняў, значна палепшыла матэрыяльную тэхнічную базу. Для правядзення масавых мерапрыемстваў выкарыстоўваюцца абсталяваныя па-сучаснаму актавая і спартыўныя залы. Асаблівай папулярнасцю вучняў карыстаюцца кабінеты інфарматыкі, майстэрня па тэхнічнай працы, апрацоўцы тканіны, кулінарыі, трэнажорная зала. Ужо 8 гадоў запар школа з'яўляецца пераможцам раённага конкурса на лепшую арганізацыю работы устаноў адукацыі па развіццю сістэмы адукацыі. Значныя крокі зроблены вучнямі ў навукова-даследчай дзейнасці і алімпіядным руху. Вучні школы – пастаянныя прызёры раённых алімпіяд па беларускай, рускай мовах, гісторыі і грамадазнаўстве. Навучэнцы паспяхова абараняюць свае даследчыя работы на раённым і абласным узроўнях, на канферэнцыях «Дарога ў будучыню», «Хрустальная альфа», «Край гарадзенскі». Творчыя задаткі вучні рэалізуюць праз удзел у раённых, абласных і рэспубліканскіх конкурсах і праектах. Высокія рэзультаты сталі вынікам работы тандэма вучняў і педагогаў Руселевіч Алены Рамановны, Троцкай Людмілы Антоновны, Каслоўскай Ірыны Іосифаўны, Рышкевіча Леаніда Мікалаевіча, Андруконіс Юліі Уладзіславаўны. Штогод вучні школы дастойна выступаюць на раённых і абласных конкурсах чытальнікаў польскай паэзіі і знаўцаў польскай арфаграфіі пад кіраўніцтвам Садоўскай Марыі Станіславаўны. У 2015 годзе вучні і педагогі школы пад кіраўніцтвам намесніка дырэктара па выхаваўчай рабоце Вельб Анжэлікі Часлаўны распрацавалі праект «Карта невыдуманых гісторый пра перамогу», які ўзнагароджаны дыпломам першай ступені ў рэспубліканскім конкурсе праекту па арганізацыі 6-го школьнага дня. Сярод навучэнцаў актывізавана турысцкая экскурсійная дзейнасць з мэтай вывучэння гісторыі роднай краіны і краю. Педагогамі школы актыўна выкарыстоўваюцца інфармацыйна-камунікатыўныя тэхналогіі. Пастаянна на сувязі Шамойціна Тацяна Анатольевна і Руселевіч Алена Романовна ў сваіх персанальных блогах. Усе педагогі школы павышаюць свой прафесійны ўзровень праз удзел у педагагічных інтэрнэт-супольнасцях, вебінарах, інтэрнэт-праектах. З мэтай пашырэння інфармацыйна-адукацыйнага асяроддзя школы актыўна выкарыстоўваюцца магчымасці сэрвісаў Web 2.0 у прадметным выкладанні, падрыхтоўцы да алімпіяд, канферэнцый для актывізацыі пазакласнай дзейнасці. Свой вопыт работы педагогі прэзентуюць у сродках масавай інфармацыі. 2015 год – першае месца ў рэспубліканскім конкурсе распрацоўкаў урока педагог Алена Романовна Руселевіч. Другое месца ў 16-м рэспубліканскай выставе педагагічнага вопыту ў рамках святкавання года моладзі і 70-годдзя вялікай перамогі намеснік дырэктара па выхаваўчай рабоце Вельб Анжэліка Часлаўна. 2016 год – трэцяе месца ў абласным конкурсе распрацовак мерапрыемстваў «Энергія і акаляючае асяроддзе» педагог Рышкевіч Леанід Мікалаевіч. З 2008 года школа з'яўляецца прызёрам раённай спартакіяды школьнікаў. На працягу апошніх 2 гадоў школа прызёр абласнога конкурса на лепшую вучэбна-спартыўную базу сярод сельскіх устаноў адукацыі. Скульптурна-масавая, спартыўна-аздараўленчая работа – адзін з важнейшых накірункаў сістэмы выхаваўчай дзейнасці школы. Наша спартыўная зорка Евдзіеўская Надзея, цяперашняя вучаніца школы Алімпійскага рэзерва, пераможца абласных і рэспубліканскіх спаборніцтваў па лёгкай атлетыцы. З верасня 2014 года школа працуе ў інавацыйным рэжыме. З мэтай фарміравання самаахоўных навыкаў на базе школы дзейнічае валанцёрскі атрад «Дот Рол Люкс» па прынцыпе «Роўны навучае роўнага». У школе створаны умовы для развіцця і станаўлення творчых здольнасцей вучняў – вакальных, харэаграфічных, дэкаратыўна-прыкладных. З 2014 года стаў працаваць школьны парламент «Феміда», які садзейнічае рэалізацыі ідэй і ініцыятыў дзяцей і моладзі. Наша новая прыгожая школа стала візітнай карткай Ворнаўскага раёна. За апошнія гады нас наведалі госці з усіх рэгіёнаў нашай рэспублікі і з-за мяжы. У верасні 2015 года усе вучні школы селі за парты ў адзінай школьнай форме.
Кожний учень носить значок з символікою школи. Завсюди ради бачити вас, поважані гості, і готові до співпрацювання. Подробязну інформацію об щоденному житті школьного колектива ви можете знайти на сайті dotishki.schools.by. Мы такие разные, у всех свои печали и праздники. Но у нас пожизненно на всех печать одна, одноклассники. По земле растерянные девчонки поменяли фамилии. Героини школьной, но никем не забытой идиллии. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. А подумать, сколько раз проверены на практике знания. Жизнь дает уроки, но ни слова о домашнем задании. В школе было просто, только главное, чего не вернуть никак. Первое признание в любви, пусть неумелое, но в стихах. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. Скоро позабудут теоремы, аксиомы и правила. Словно ниоткуда, просто буду знать, и все вот так правильно. Нас немного меньше, чем на фото, мы похожи и разные. Видимся все реже мы, но все же это мы одноклассники. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает? Последний школьный рассвет.